Адзін, два, тры, чатыры. Адзін, два, тры, чатыры. Скончыла практыкаванне. Рмаў! Добры вечар, сябры! Далучайцеся да маёй вячэрняй гімнастыкі. А тое Буслік, як заўсёды, спазняецца. Ой, добры вечар усім. Салют! Буслік, чаму ты не спяшаешся? Ведаеш жа, што спазніўся. Прабач, Рыся, я стараюся прыйсці своечасова. Мрмаў, і што цябе затрымала на гэты раз? Снег. Што, што? Снег. Буслік, ты ж ведаеш, падманваць непрыгожа. Да я не падманваю. Хочаш сказаць, на вуліцы такая завіруха, што ты не мог ісці хутка? Рмаў, але гэта няпраўда. На вуліцы проста ціха падае сняжок. Ага, вось менавіта ён мяне і затрымаў. Не разумею, як гэта магло адбыцца. Вельмі проста, Рыся. Я ўспомніў, што засталося ўсяго некалькі дзён зімы. Сапраўды, вясна, можна сказаць, на парозе. Вось я і вырашыў паназіраць за сняжынкамі. Можа, я зараз бачу апошні снег гэтай зімой. І што карыснага далі твае назіранні, Рмаў? Напэўна, нічога. Ну вось, а мая вячэрняя гімнастыка зрабіла б цябе больш трывалым. Ну, прабач, Рыся, я пра гэта не падумаў. Буслік, ты нейкі дзіўны сёння. Ты не, я звычайны. Рмаў, цябе быццам зачаравалі. Ніхто мяне не зачароўваў. Тады чаму ты такі павольны? Ды я ўсё думаю пра сняжынкі, якія ўбачыў на вуліцы. А што пра іх думаць? Рыся, яны так прыгожа падалі на зямлю, быццам выконвалі развітальны танец. І адзін, два, тры, адзін, два, тры, адзін, Вау! два, тры. Малы дакладна сам не ў сабе. І з гэтым трэба штосьці тэрмінова рабіць. Буслік, можа, цябе патрэсці? Ой, ёечкі, навошта? Як навошта? Каб з цябе вылецела чараўніцтва. А ты ўсё ж думаеш, што мяне зачаравалі? Ды я ўпэўнена, Рмаў. Магчыма, з апошнім снегам кудысьці ляцела снежная каралева і цябе замарозіла. Ды мне зусім не холадна. Рмаў, таму што ты зачараваны. Хлопчык Кай з казкі пра снежную каралеву таксама не адчуваў холаду. Так што хочаш крыўдуй, хочаш не, але я ўсё роўна цябе патрасу. Ой-ой-ой, Гэта што ў нас тут адбываецца, Бойка? Ой, як не сорамна. Рыся, ад цябе я такога не чакала. Салют, Маша. Прывітанне, не хвалюйся, мы не б'емся. Угу. Фух, вы мяне так напалохалі, што я нават павітацца не паспела. Добры вечар усім. І растлумачце мне, калі ласка, што гэта было? Я трэсла Бусліка, Рмаў. Навошта? Рыся вырашыла, што мяне зачаравалі і спрабавала вытрасці з мяне чараўніцтва. Хм, дзіўна. Рыся, а чаму ты вырашыла, што нашага малога зачаравалі? Ды ён з вуліцы прыйшоў нейкі дзіўны. Сказаў, што глядзеў на сняжынкі. Сапраўды, глядзеў. Яны ж, магчыма, апошнія, і наступных прыйдзецца чакаць доўга-доўга. А потым малы стаў танцаваць вальс. Я хацеў паўтарыць рухі сняжынак. Яны ж таксама быццам вальсавалі. Здаецца, я ўсё зразумела. Рмаў, што зразумела, Маша? Нашага Бусліка сапраўды зачаравалі. Ну вось, а я што гаварыла? Толькі гэта добрае чараўніцтва. Наш малы захапіўся прыроднай прыгажосцю. І снег, і дожджык, і іншыя з'явы, бывае, выглядаюць вельмі маляўніча. Значыць, мяне не трэба расчароўваць? Наадварот, назіранне за прыродай лепшы адпачынак. Гэта праясняе думкі і супакойвае. Ой, як правільна ты сказала, Маша. Я калі назіраў за сняжынкамі, стаў такі спакойны. А яшчэ мне захацелася прыдумаць вершык. Ці хаця б паўтарыць танец сняжынак. Сапраўды, Буслічак, прырода натхняе на творчасць. Рмаў, але чаму я бегла сюды пад тым жа снегам, але не натхнілася? Уся справа ў тым, што ты бегла, Рыся, а назіраць за прыродай трэба няспешна. як Буслік. Толькі так і можна зачаравацца ёй. Буслік, а Буслік, Што, Рыся? Мурмол, прабач, што я сварылася на цябе і што трэсла. Нічога страшнага, Рыся. Ты ж хацела як лепш. А ты навучыш мяне зачароўвацца прыродай? Ой, абавязкова навучу. Гэта зусім не складана. Дык можа, пойдзем зараз, полюбуемся на сняжынкі. Ой, Рыся, зараз ужо позна, на вуліцу ісці не трэба. А раптам заўтра снег не будзе ісці, Ірмал. Ой, нічога страшнага. Натхняцца прыродай можна ў любое надвор'е. Усё так, Буслік. Значыць, вырашана. Заўтра ты вучыш мяне зачароўвацца. Ну а зараз самы час глядзець вячэрнюю казку. Ну а зараз надышоў час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Рмаў. Цікавых і чароўных усім сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.